Яны служылі верай і любоўю Настаўніку і Госпаду свайму. Ім першым над магілаю пустою пачуць святую праўду, навіну, убачыць ім святло ўваскрасення, апосталам панесці дабравест і са слязамі страху і здзіўлення сказаць сусвету, што Хрыстос уваскрэс. Чыесьці сёстры, дочкі, жонкі, маці, руплівыя, што пчолкі на ляту, абралі шлях між клопатаў па хаце, аддана спадарожнічаць Хрысту. І як усё паспець ім удаецца, цудоўным чынам, дапамогай звыш. Блажэнныя яны, бо чыстым сэрцам нясуць нялёгкі свой жаноцкі крыж. Бо гроб слышались бессмертни, но адову разрушились силу, и воскрес еси, яко победитель Христе Боже. Же нам мироносицам вещавый, радуйтеся, и Твоим апостолам мир даруяй, падшим подаяй воскресенье.